Паўзе падмарожаная Свіслач. Яна даўно не сябруе з Менскам, больш не адбівае яго. Яна любіць, калі качкі казычуць яе лапкамі. Качкі-выгнанцы, рака-рэзервацыя. Яны месяць гушчу вады, за гэта дзякуй. Дзякуй таксама рэдкім аматарам круціць катамаранныя колы, што яшчэ паўзе, не застыгла, не стала колам. Яе пашчыпвае мароз, ды чайка дзюбае. Абое вязнуць. Рыбіны ў ёй з цягам часу сталі нагадваць кратоў, бо інакш ніяк не прабрацца скрозь зеленаваты кісель. Кемкія дзядкі, узяўшы рыдлёўку і вядро, някепскі часам прыносяць дадому улоў. Паўзе падмарожаная Свіслач. Мы часта задаемся пытаннем, куды падзяецца наш горад. Я ўспомніў адказ. Як быў я малым, болтаў пруточкам у Свіслачы. Гэта было па-за горадам, з бацькам рыбаліць пайшлі. Я разбіваў павуцінне за кустам. Трэба падчапіць вось там, падалей, цягнуся, бульк. Я крычу: «Тата!» І не чую, толькі звініць увушшу. І тут я прыкмеціў, як па дне, супраць плыні, валакуцца старыя будынкі, драўляныя хаты, камяніцы і цэрквы, касцёлы і плошчы, сядзібы. А між іх шпацыруюць па рухомых вулках дзіўныя людзі. Я падумаў: вялікі эскалатар ляжыць на дне Свіслачы і ўсё гэта падымае ўверх па цячэнні. Напэўна, я не патануў тады, бо ўчапіўся за травяную чупрынку берага, бо тата схапіў мяне за руку. Гэта здарылася, калі яшчэ можна было патануць у ёй. Цяпер толькі загразнуць. Са Свіслачы нельга напіцца, толькі адарваць кавалачак, вылепіць з яго свісцёлку і падараваць дзіцяці. Паўзе падмарожаная Свіслач. Я ведаю, калісьці я пакажу табе тое месца.